На арэне лядовага палаца больш за 150 юных хакеістаў. Прадстаўнікі Брэста, Кобрына, Гродна і госці з Украіны. Усе яны прыехалі ў Брэст толькі за перамогай. Гучыць беларускі гімн і турнір пачынаецца. Першымі ў спартыўнай баталіі сышліся каманды Кобрына і украінскіх гасцей. Беларускія хакеісты адразу ж упэўнена пайшлі ў наступленне. І вось вынік. Першы гол на 5-й хвіліне матча. Балельшчыкі бурнымі эмоцыямі сустракалі кожны гол, а іх падчас матча было шмат. Кабрынчане амаль у 6 разоў часцей паражалі вароты супернікаў. Вынікі гавораць самі за сябе. 23-4. Частенько мы ездим, мы вот уже в этом году сыграли, наверное, 4 турнира, да, ребята? 4 турнира сыграли. Ну как, тренируемся каждый день. Самое интересное это игра и забивать. Мы старались команды. Мы играли, пасовали. Не понимаю. Какой настрой на следующие игры? Очень хороший. Боевой. Галоўная мэта турніра – гульнявая практыка юных хакеістаў. Мабыць, ужо тут на лёдзе пачынаюць катацца будучыя Харламавы, Малкіны і Ціханавы. Пры гэтым турнір, азначаюць арганізатары, плануецца увесці ў пастаянны спартыўны каляндар. Уже с утра идут игры, все в бескомпромиссной спортивной борьбе, поэтому мы очень рады, что можем принять такой турнир на Брестской земле. Турнір завершыцца 15 красавіка. Пажадаем маленькім спартсменам упэўненых перамог. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».